наш выход. Вітаю сябры. Сёння астатні дзень маёй афіцыйнай працы. Я прагультанічала насправдзе ўвесь гэты час, 2 гады. Я хадзіла, нічога не рабіла насправдзе. Гэта мой офіс, у якім астатнія 2 гады я сидзела по 8 гадзін, 5 дзён на тыдзень. Карацей кажучы, сёння астатні дзень. Я сёння правела тут паўхвілінкі і прапаную зараз трошки паглядзець, што адбывалася тут астатнія 2 гады, пабачыць маіх сяброў лепшых. Насправдзе я кожнаму з вас жадаю пакідаць сваё працоўнае месца вось именно такім чынам, спакойна, у дружняй кампаніі, без шкандаляў і рэшта усіх дрэнных рэчаў, якія могуць адбывацца, калі вы зменьваеце нешта ў сваім жыцці. Так што, калі ласка, далучайцеся да нас, у нас тут ёсць смаколікі, і калі ласка, калі хто-небудзь страціць, там, я не ведаю, што, мабыць, сардэчны прыступ будзе нейкі ад таго, што вы пабачыце нашы нейкія, вельмі смачныя рэчы, я не вінавата, адразу здымаю з сябе адпавядальнасць, калі вы такі, вельмі чалавек душэўны, калі ласка, не глядзіце. Я жартую, звычайна. Ідзем па офісу, паглядзім, што ў нас тут, але ў прыбіральню заходзіць не будзем, я ўжо там была. Вось маё працоўнае месца. Было. Інеска. Прывітанне. Пару слов для несоветского выдання. Желаю Филатовой удачи на новом месте, всегда позитива и оптимизма, и оставаться такой яркой, эмоциональной в будущем. Вы же ведаете, якія месца можа Алена трапіць? Елена все можа. Я б не жадала зараз Алене змянюваць месца. Не тут добра. Наталья Миколаевна, я вас на десерт, як вишенку на тортик. Аленка моя, любимая моя Соненька яскравая. Соненька. Да. Аленка, тебе жадаю, каб твоя новая дзейнасць она тебе приносила только задовольнение. И ты будешь по мне самовать. Рухайся уперед. Да, я буду самовать, потому что ты огонь. Зажигалка. Давай. Побыть с вами. Я не могу тебе обнять, на жаль. Я зараз... У нас? Так, у карантине мы. И я так само... Я не подхожу до девчат, потому что я могу... Соненька моя, Настасья, красуня. Побыть с вами будет сумно без тебя, Леночка. Ой, я столько так давно не говорила на белорусском языке. У тебя добро атрымваецца. Можешь, як тебе зручно, это для меня не принципово. Всего-всего тебе хорошего, поднять деточек, чтобы они выросли достойными людьми, на тебя равнялись. Щиро дякую. Ну и удачи. Дякую. И в связи с нынешней обстановкой здоровья огромного. Дякую, сябровочка. Дякую. Тебе так само, я ведаю, что у тебя падзея адбывацца будзе, таму... Я спадзяюся, я змагу памешаваць себе, але калі ў мяне не атрымаецца, я жадаю тебе выключна светлага шляху побач з чалавекам, якога ты абрала, і няхай ваш жыццёвы шлях будзе самым-самым шчырым у каханні, і такія ж самыя прыгожыя вочки будуць у выніку вашай сустрэчы вось такой. Таму усяго самага лепшага тебе ад мяне. Ты ведаеш, што я чалавек вельмі шчыры. Калі я нешта кажу, гэта адпавядае таму, што я думаю. Таму я мяркую, што ты заслугоўваеш толькі лепшага, і я шчыра тебе жадаю рухацца далей толькі з светлымі пачуццямі, і няхай гэты шлях ён будзе лепшы ў тваім жыцці. Спасибо большое, мысленно обнимаю. Так, цудоўна, дзякую, моя Сонейка. Аленка, не плакаць, я яшчэ не пакіну, мы зараз будзем есці торт. Прывітанне, я ведаю, што вас завуць Вольга. Так, гэта я, той самы гвалт, пра якой тут распавядалі, напэўна, некаторы час, пакуль мяне не было. Так, я гэты самы шум і жах у офісе, які завуць Алена. І, звычайна, сектор СЧФ крычалі: Філатова, ідзі сюды. Я вам жадаю поспеху ў новай працы, каб у вас тут усё атрымалася, і, каб, мабыць, зменьвалася ўсё ў лепшы стане было. Вось так. Я пакідаю вас з цудоўнымі пачуццямі, і вось ту энергію, якая ў мяне ёсць зараз, я вам хацела бы аддаць. Диана,
Ці есть у тебе пару слов для меня? Да, хочу пожелать удачи в новых начинаниях, чтобы по жизни везло, чтобы все то, что вы запланировали уже после нашей работы, чтобы все сложилось, здоровья и всего хорошего. Щиро дякую. Гэта наша скромница Дыяна. Осочка. Мы называем Осочка. Кто Зорка? Наталья Николаевна, сегодня в офисе вы у меня Зорка. Да? Так. Ну, хорошо. Леночка, я сегодня не буду тебя ругать. О! Все зафиксировали. Я сказала это на камеру. Все чули? Вот. Хочу сказать не про профессиональное, про личностное твои качества. Ой, не треба. Класс. Ты действительно для нас был некий огонечек, смешилка, где-то чтобы раскрепостить обстановку. Буду всегда помнить этого черта, бабу-ягу, ромашку. Всего тебе самого-самого лучшего. Ну, военчик у мяне не толькі ў вачах, я згодна тут з гэтым. Я атрымала здесь вельмі шмат пазітыўнай энергіі, і мне яе трэба было кудысьці дзіваць, і таму я, напэўна, і паводзіла сябе такім чынам. Насправді, сябры, Наталья Миколаевна гэта той чалавек, які цярпеў мяне 2 гады, і не ведаю, адкуль у яе столькі натхнення было, адкуль я набрала вось гэты запасны. Я ведаю, яе там ёсць такія шуфлятачкі, якія яна адчыняе час ад часу. Напэўна, у яе там нейкія такія, ёсць таблеткі, якія супакойства даюць. 100%, потому что мяне цярпець Наталья Миколаевна 2 гады. Якім патрэбна быць. Я сябе цярплю 36, я не ведаю, адкуль я сілы бяру. А з вами, гэта ўвогуле, мне здаецца. Шчыры дзякуй за той вопыт, за той шлях, якой я прайшла побач з вами. У нас з вами ўсё было. І весела, і сумна, і да слёз, але слёзы шчасця звычайна былі. Гэта я яе ратавала, калі яна сумавала, канешне, як побач са мной можна сумаваць. Я, бачыце, да, 2 вось гэтых... Вот маленький подарочек тебе тортика. от коллектива стоит, чтобы ты пила кофе и всегда вспоминала нас. У мяне сёння будзе ўвечары смачная кава, а у нас з дзяўчынкамі гэта торт Наполеон і торт Рафаэлка, і калі я зайшла ў офіс, я сказала, што гэта такая амбіцыя наполеонаўская, замест 1000 слоў, просто торт Наполеон. Так што чакайце скора ў эфіры, пабачыце, Хелен Мінская зменьвае працу, і ўсё у нас будзе лайкос. Я ўсім шчыра жадаю добрага настрою, мабыць, вас трошкі павесяліла і запіліла сабе стрымчык на памяць, таму што вось з такой чысцінёй у сэрцы пакідаць сваё працоўнае месца, насправдзе, мне здаецца, не ў кожнага атрымваецца. Я ухожу з напоўненым каханнем сэрца адсюль, і вы бачыце, што ніякіх складанасцей няма і не існуе. І я ўпэўнена, што калі у мяне, напэўна, будзе нейкая дрэнная сітуацыя, і я зноў звярнусь да іх, каб мне далі працоўнае месца, 99%. Наталья Миколаевна, не глядзіце на мяне так, што мне яго не дадуць. Все, шчыра. Всім папа, Тёмка, жыве Беларусь, сустрэнемся на плошчы.